2 красавіка адзначаецца дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. 20 год таму гэты дзень прэзідэнты абедзвюх краін падпісалі ў Маскве дамову аб саюзе Беларусі і Расіі. За гэты час краіны сумесна рэалізавалі шмат сацыяльных, эканамічных, культурных і адукацыйных праектаў. Частка з іх у Магілёўскай вобласці ў беларуска-расійскім універсітэце. Напярэдадні дня яднання сюды завіталі нашы корэспандэнты. Беларуска-российский университет. Менавіта тут сегодня реализует большинство совместных с Россией студентских программ. Навучание ведется по адукационных стандартах обеих стран, что позволяет студентам поширать науковую географию. Наши ученые университета участвуют в различных мероприятиях Российской Федерации, такие как московский международный салон инноваций и инвестиций, научно-промышленный форум в Нижнем Новгороде, техническая ярмарка в Санкт-Петербурге. Важная частка супрацоўніцтва – обмен студентами. Не так давно эта группа вернулась со стажировки у Санкт-Петербургском политехничном университете. На протягу нескольких тыдняў студенты выучали новые для себе дисциплины. Мы здесь изучаем рабочее оборудование, двигатели, трансмиссии. А есть же еще большая область знаний, которая как бы описывает работу оператора. Ведь он же в кабине, ему должно быть тепло, ему должно быть удобно. Подчас вучобы адукацыйных и культурных барьеров студенты не отчули. Зауважили только некоторые адрозненні. Например, у нас система до сих пор со звонками. То есть у нас звонок, перерыв, звонок, перерыв. Там такого нет. Там преподается либо без звонков, либо по усмотрению преподавателя. Магістрант электротехнічнага факультэта Вячаслаў Берагавы 5 год таму з роднай Варкуты пераехаў вучыцца ў Магілёў, а пасля заканчэння ўніверсітэта застаўся ў магістратуры. Разніцы, если честно, не увидел. То есть, ну, очень чистый, приятный город, как и Варкута, в принципе. А только разница в климате. Варкута похолоднее. Агульная гісторыя, блізкая ментальнасць, культура, традыцыі і вядомыя эканамічныя інтарэсы. Гэта тое, што сёння аб'ядноўвае абедзве краіны на ўзроўні дзяржаўным і на ўзроўні чалавечым. Кацярына Балукова, Юрай Ластоў, Александр Тарасаў, Навін рэгіён.